Jaki żywiesz i władarisz z Bogiem Ojcom jedności Ducha Świętego, Бог прозуще веки вечные. Amen.
Отца и Сына и Духа Святого. Z pomocą łaski Bożej przystępuję do rozważania muki, cierpienia i śmierci naszego Zbawiciela Jezusa Chrysta. Panie Jezu, lubię Ciebie. Chcę brać krzyż swój i iść za Tobą. Pierwszy czas muszę brać swój krzyż codzienny na naszego życia. A сегодня в этот вечер chcę взять разом с Тобой крыж и пойти за Тобою в этих разважаниях. Как познать еще больше и глубей Твою любовь до каждого из нас. Może w kolejny raz, czerwowy, a może w pierwszy. Poznać i poczuć Twoje słowa. Lubię Ciebie, Ty dla mnie drogi, za Ciebie oddał życie Syn Boży, Jezus Chrystus. W chwili cieszyni, stojący w присутності Boga, potem za kogo chcę admirować to rozważanie krzyżowego szlaku. Pan Jezus осужденный на śmierć. Kłanię Tobie, Panie Jezu Chryste. Бог раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Стоял спекотный день, звичайний весновий день в Палестине. По руках Пилата стекала холодноватая чистая вода, у якої відбивалися золота миски і збана. Той, хто створив воду, золото і збан, знемагаючи від смаги, безсонної ночі і одиноти, стояв перед земним намісником земного царя. По руках Пилата стекала холодноватая чистая вода, коли ён змываў з іх кроў нявіннасці, аддаючы яе віне. Той, хто не ведаў і дотыку віны, любіў вінаватых так, што быў гатовы пайсці на смерць за іх віну. Абвешчаны смяротны прысуд. Няспраўны раб праліў ваду на мармуровую падлогу. Яна прыснула дробнымі кроплямі, нібы кроў. Смерць задрыжэла. Яна ведала, што яе ўладар нарэшце прыйшоў, каб атрымаць над ёй перамогу і стварыць яе брамы жыцця. Анёлы, дыяментавая карона для некаранаванага цара, упалі ніцма і сваімі крыламі сплялі мяккую пушыстую дарогу, што вяла Бога на спатканне з Богом. Так загучала першая урачыстая нота пахавальнай песні пакутаў. Песня песняў любові. Ojcze nasz, Который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Ты за нас терпела рана. Иисус Христе, zmiłuj się nad nami.
Древа. Звичайне древо причиняло боль його зраненим рукам. До того ж бізун уже палацаваў іх, калі яны былі прывязаны да ганебнага слупа над яго галавою. Стрэмкі ўпіліся ў раны на яго далонях і гарэлі агнём. Дрэва было цяжкім. Гэта быў вялікі, няроўны, з пехам змайстраваны крыж. Але ці не ўсё роўна, калі на гэтай шыбеніцы суджана памерці? Ён вельмі аслабеў ад страты крыві. Дзень быў гарачы. Раны адкрыліся, і яго вільготная вопратка прыліпла да іх. Папярэчная бэлька крыжа ўпілася ў яго плячо і спіну, нібы грэх у душу. Бязгрэшны. Ён спазнаў жала граху увесь яго цяжар. Дзеля гэтага ён прыйшоў на зямлю, дзеля крыжа, ключа, які адчыніць брамы нябёсаў для ўмілаванай душы чалавека. Ён пакорліва прыціснуўся сваёй параненай, акрываўленай шчакой да грубага, неапрацаванага дрэва. І хоць хістаўся пад яго непасільным цяжарам, на яго твары была пакорна перад цярпеннем. Песня, песня ў любові. Вітай, Марыя, Полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Ты за нас терпел от ран. Иисус Христе, zmiłuйся над нами. Stacja trzecia. Pan Jezus padає під крижем перший раз. Кланяємося Тобі, Пане Єсу Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил ты. Холодная земля покрыта пылом. Яму здавалося, што яна ўздрыгвае і скланяецца перад яго вачыма, нібы хоча падняцца, раскрыць сваё чэрава, паглынуць яго і схаваць у недасягальнай глыбіні, далей ад людзей, далей ад болю. Ад сухога пылу сыходзілі тысячы пахаў. Так пахне пыл на дарогах свету. Ён прыліп да яго ранаў, асвяціўшыся ад гэтага дотыку. Ляжаў ніцма ў пыле, слабы і знясілены. Але нават падзенне адлюстроўвала яго любоў да нас. А ў пасланні, напісаным крывёю на пыльнай зямлі, гаварылася: «Паслухай, душа чалавека, я люблю цябе. Памятай, маё падзенне дасць сабе мужнасць падняцца, калі ты ўпадзеш. Я буду з табой і падтрымаю цябе». Яго паднялі. Крыж зноў упіўся ў яго спіну. Ён пакорліва пайшоў далей, рука ў руку з радасцю, бо такая была яго любоў да нас. Ojcze nasz, Который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Ты за нас терпел от ран. Иисус
Тобі, Пanie Jezu Chryste. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Небесы были блакитные. Такими ж блакитными были и яе вочы. А Яго вочы адлюстроўвалі славу Айца і Духа Святого. Ніводзін смяротны не памятаў колеру яго вачэй. Іх святло асляпляла ззяннем. Вочы маці і сына, аддзеленыя крыжам, які нёс сын, сустрэліся. І гэтая сустрэча была падобная маўклівым абдымкам. Паўтарыць якія на зямлі ім больш ніколі не давядзецца. Маці і сына, стварэнне Бога і самога Бога злучылі ў любові і радасці. Грубыя словы жаўнера ўрэзалі яго, нібы бізон. Здзеклівы натоўп усё больш націскаў. Ён ішоў наперадзе павольнай хадою, велічны і спакойны, бо ён выпіў келіх любові і быў гатовы плаціць любоўю, памёршы на крыжы. Вітай, Мария, Полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Ты за нас терпел от рана. Иисус Христе, zmiłuйся над нами. Стація 5. Симон Кірнейчик допомагає Єзусу нести криш. Агівся Тобі, Пане Єзу Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Ад дрэва сыходзіў холад. З кожным крокам гэты холад станавіўся цяжэй за ўсе замёрзлыя рэкі, азёры і моры. Бо ў ім засяродзіўся ўвесь цяжар граху. А грэх, падобна пеклу, такі ж халодны, як і ўсё мёртвае. Холад дрэва – самы вялікі цяжар, які даводзілася падымаць чалавеку, уядаўся ў яго цела, падобна самаму жудаснаму холаду. Цяжар граху наваліўся на яго так, што ён, хістаючыся, упаў на зямлю. Спяшаючыся скончыць з пакараннем, жаўнеры прыцягнулі раззлаванага прахожага, Сымона Кірынейца. Ён падпарадкаваўся насуперак свайму жаданню, бо прымусілі. Хаваючы гнеў, ён падставіў плячо пад крыжападобную шыбеніцу. Яна не важыла ні грама. Цуд. Ад яе сыходзіў агонь любові і глыбокай павагі, які напаўняў чалавека радасцю. Ён падняў вочы і сустрэўся з позіркам Хрыста, спазнаўшы захапленне, узаемаразумення і поўнага ўнутранага падпарадкавання увасабленні любові. Дрэва, якое выдала свой сакрэт, зноў стала халодным. Ойче наш, Который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Ты за нас терпел от рана.
Вероника вытирает от Иисуса. Panie Tobie, Panie Jezu Chryste. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. До його обпаленого болем твару, на яким кров змішалася з пилом, докранулася прохолодная хустка. От поцелунку полденного солнца и кровь, и пыл стали сухими, як от огня. Тканина лагодно пестила его брудный, распухлый, скривавленный твар. Однак у той день прохолодой, найбольшей за всякую льняную тканину и пяшчотнейшей закрыли анёла, была любовь, якая докранулася до его змученого твару. Мужная, полымяная любовь, якая сыходзіць ад Айца, Святого Духа і Сына, незважаючи на натовп, отручаны насмешками, непристойными жартами, прийшла з Веронікой, якая невядома адкуль з'явілася і невядома куди зникла, покинувши усім нам ільняную хусту з адбітком його святого обличчя. Вітай, Мария, Полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Ты за нас терпел от рана. Иисус Христе, zmiłuйся над нами. Стація 7. Пан Єзус падає другий раз. Пanie Tobie, Panie Jezu Chryste. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Земля под его щокой была жорсткой и приносила такі ж боль, як серце людей, що одмовляють Бога. Крыж упал на его распостертое тело, ніби увесь тяжар грехов человечества. Пыл был горким, як смяротний грех. На гэты раз на дапамогу нікого не клікалі. Яго штурхалі, на яго крычалі, яму загадвалі устаць. Ён паспрабаваў устаць. Хістаючыся, прыпадняўся і зноў упаў ніцна. Сонца і пыл, запоўніўшы яго раны, жалілі тысячамі укусаў болі. Ён зрабіў яшчэ одну спробу. Яго штурхалі, абсыпалі лаянкамі. Ён здолеў падняцца ледзь больш, а потым зусім знясілены, хістаючыся, падняўся ва ўвесь рост. Крыж зноў лёг у самую глыбокую рану на яго святым целе. І ён пайшоў далей. У апошні раз зямля, грубая і цвёрдая, адчувала крокі незвычайнай любові, якая ўжо ніколі больш не закране яе паверхні. Сонца і камяні яшчэ глыбей упіваліся ў яго раны, а грубая земля захавала свой пацалунак на теле Бога. Ojcze nasz, Который есть в небе, святися имя Твое, приди благодатство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу,
а избав нас от злого. Аминь. Ты за нас терпел от рана. Єсу Христе, змилуйся над нами. Stacja 8. Pan Jezus ucieszає jeruzalemskich żeńszyn. Panie się Tobie, Panie Jezu Chryste, Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. У їх сльозах були горич і боль. Самі, не ведаючи чому, яны оплакували нещасного, скривавленого чоловіка, який хистається під тяжаром грубого, неопрацьованого крижа. Однак, підійшовши до їх, він випростався. Криж увесь аж затремтів, а він став великим, достаючи до небесов, принамсі так і здавалося. Ён загадав їм оплакувати не його, а самих себе, как убачить, а убачивши поверить, что обособленная любовь стоит на дороге до своей смерти, деля их. Witaj Maryja, Полная ласки Пан с тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Ты за нас терпел от рана. Єсу Христе, змилуйся над нами. Stacja 9. Pan Jezus падає третій раз. Panie się Tobie, Panie Jezu Chryste, Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Земля проваливалася под его тяжером. Яна не вытрымлівае Бога чоловіка, який так полюбив людей, що не маючи граху, узяв на себе тяжар їх грехов. Земля проваливалася под его тяжером, коли ён, змордований і помираючи, упав на її в третій раз. Залямантовали камені. Горькими слезами заплакал пыл. Чернота уродливой глебы, скованной под пластом пылу и каменёв, с любовью окинула его своей прохолодной мантией. Але его година еще не наступила. Его оттягнули и, поставивши на ноги, погнали далей, хоть этого было занадто. Его приспешивала любовь. И только любовь вела его на святую гору, на смерть. Ojcze nasz, Который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Аминь. Ты за нас терпел от рана. Єсу Христе,
Його скура була білою, а руки і твар бурими, амаль чорними у порівнянні з білою скурою тіла. З його стали безлітосно зривати одіння, оголяючи таким чином одну за одною тисячі ран. Однак він стояв, величний і спокійний, коли його святая кров червоніла рубинами на білизні скури. Потім, подкреслено гучно позвонюючи железом, люди принесли кошик з цвітами і молотками. Його не збиралися нічим прикривати, окромя савана покутливого болю. Так і зробили. Злые язики тих, кого він оплакав, поранили його, як 1000 вогняних стрелів. Як ще мог він померти, коли б з його не сорвали одіння? Він, який опранув нерукотворний дух у наше тіло з любові до нас. Як ще мог він померти? Само його тіло було найвеликшим даром любові. Вітай, Марія, Полная ласки Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Ти за нас терпіла рану. Єзу Христе, змилуйся над нами. Стація 11. Єзуса пригибають до крижа. Молимся Тобі, Пані Єсу Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил ты. З усіх боків одночасово стали насовуватися хмари, чорні, густі. Завесой вони були, сошлися, як поплакати, ті отпомстить, хто мог сказати. Усі бачили, як вони сховали сонце і принесли ніч серед білого дня. Разом з ними насовувався холод. Примчалися смеротні вітри, злучаючи один натовп бицем овечок переполоханих людей. А він стояв. Контури його самотної постаті виразно окреслилися на фоні роззлованих небесов. Він стояв, ослепляльно беззаганне, ніби гостею Евхаристії. Раптом, бицем не витримавши його святла, хати кинули його на криш. Мноство ранов, які покривали його тіло, успаленіли. Где-то червоними струменчиками потекла кров. Він лежав нерухомо, покорливо. Молотки стукали по цвіках. Голосили дикие ветры. Их голоси узмацнялися, а река повторяла злосливі пісні знов і знов, несучи їх у вічність. Это был реквием. Отче наш, Который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Ти за нас терпіла рану. Єзу Христе, змилуйся над нами.
бы плод на дрэве. Гэта была уцелаўлёная любоў. Смерць скорчылася ля яго ног, баючыся закрануць несмяротнага. Але чаму быць, таго не адмінуць. Павольна, нібы ў сне, смерць стала на пальчыкі, высокая, стройная. Натоўп, які сабраўся паглядзець, як ён памірае, ахапіў страх, сэрцы пахаладзелі. Смерць кранула яго з глыбокай павагай і пяшчотай. Ён блаславіў яе ў адказ адным толькі позіркам і памёр ад любові. З тых часоў смерць стала жыццём. Chwała Ojcu I Synu, i Duchu Świętemu, jak była spod wieku, Ciebie i zawsiody, i na wieki wieczne. Amen. Ty za nas cierpiał, a drogą Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 13. Jezusa zdymають з крижа і складають у руки матці. Кланяємося Тобі, Пані Єзу Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Небо полымнело ад гневу. Хмары апрануліся ў жалобу. Мужчыны, жанчыны і дзеці падыходзілі і адыходзілі. Пагружаныя ў свае клопаты, амаль не падымаючы вачэй, яны ішлі міма крыжа, на якім была ўкрыжавана любоў. Людзі падыходзілі адзін за адным, сагнуўшыся, нібы ад цяжкай працы ці перажытага гора. Іх рухі былі павольнымі. Здавалася, што яны кідаюць дзіўныя цені на зямлю, што затаіла свой подых, адбіваючыся як у люстэрку у крывава-чырвоным небе. На кожнага з іх падалі чорныя цені жалобных аблокаў. Яго павольна знялі з крыжа і паклалі на зяючую чысцінёй плашчаніцу. Крыж, аголены і святы, стаяў бліскучы, як рубін, таму што неба размалявала яго ва ўсе адценні пурпуру, якімі яно не магло не падзяліцца. А ён, які быў жыццём, ляжаў мёртвы пад крыжам, асветлены ўсімі водбліскамі рубіну. Witaj Maryja. Полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Ty za nas cierpiał, a drogą Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 14. Jezusa kładuć u grabnicy. Panie się Tobie, Panie Jezu Chryste. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Калі грабніца прыняла мёртвага пана жыцця, яна зноў стала ясней, месцам нараджэння жыцця. Яе цішыня спявала рэквіем так, як быццам гэта было аллелуя. Холад грабніцы ператварыўся ў агонь і полымя радасці, пра якую немагчыма і марыць. А Езус спаў у глыбіні гэтай калыскі,
сном того, кто смерть перемог. Гробниця була одним свідком таємниці його перемоги. І вона буде вічно заховувати таємницю гэтага сакраменту, ділячися з чоловічством тільки своєю пустотою, якою аховують аньоли. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Amen. Ty za nas cierpiał od rana. Jezu Chryste, zmiłujся над нами. Ty za nas cierpiał od rana. Jezu Chryste, zmiłujся над нами. Ty za nas cierpiał od rana. Jezu Chryste, zmiłujся над нами. Ён докранувся до смерті на ім'єнні, знищивши її назавжди. І вона стала аньолом досконалої пригожості, якого люди віри стали чекати, затаївши дихання. У смерті нема ледяних рук, яны теплые, тому що гэта обдымки аньола любові. Kto pobożna brał udział w nabożeństwie i zjednaється, або вже з'єднався сьогодні з Єзусом в Святої Комунії, może oferować odpust. I w cieszyni powinno zachować, że oferować odpust za siebie, albo za gotowości z naszych pamiętnych. I pomódlmy się w intencjach Świętego Ojca. Ojcze nasz, Который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Amen. Witaj Maryja, Полная ласки Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu, Як была спред веку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. u imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.